Ночная газета. Новое дитя. Пасля таго, як у сераду з'явілася другая газета, я вырашыў уважліва за ёй сачыць. Я спрабаваў зрабіць больш здымкаў, але, здаецца, спроба зрабіць першы сапсавала камеру майго тэлефона. Я шукаю магчымасць, каб гэта выправіць. Паклаўшы другую начную газету на працоўны стол, я назіраю, ці не зменіцца яна. Прайшлі гадзіны, мае вочы пацяжэлі. Здавалася, знясіленне ўвайшло ў кожную клетачку майго цела, цяжкага, як свінец. Быў чацвер, 5 гадзін раніцы, калі я ўпершыню ўбачыў гэта. Ад чорных старонак падымаліся віркі чорнага дыму. Я нахіліўся бліжэй, закрыўшы нос і рот маскай для твару, каб не ўдыхаць гэты дым. Здавалася, чорная папера быццам сама дагарае, але агню не было. Старонкі толькі скручваліся і сплывалі, рассыпаючыся на маіх вачах у дробны пыл і дым. Мой тэлефон зазваніў. Гэта была праца. Я праігнараваў званок. Я павінен быў працягваць назіраць. Да поўдня вокладка знікла. Старонкі пад ёй таксама ўжо скручваліся. Да 10 вечара засталася адна старонка. Да поўначы чацверга яна знікла. Папера праляжала 24 гадзіны. Потым струхнела, разлезлася і распалася. Раптоўна для сябе я адчуў радасць, што зрабіў гэты здымак. Чорт вазьмі, зламаная камера мабільнага тэлефона. Я лёг спаць і сніў чорны дым і белыя чарнілы. Пятніца, яшчэ адна газета прыходзіць апоўначы. Я не быў гатовы да іншага. Я быў знясілены, напалоханы, але таксама нечакана ўсхваляваны. Гэта было дзіўна. Дзіўна ў пэўным сэнсе, у адрозненне ад усяго, што я калі-небудзь адчуваў. Было падобна, што існуе таемны нябачны свет, які існаваў па-за мяжамі майго звычайнага жыцця. І цяпер, калі я сутыкнуўся з ім, я не захацеў вяртацца. Мяне не папракнулі на працы, але было нейкае напружанне, калі я прыйшоў у пятніцу. Яны б не зразумелі, скажы я праўду. Я хацеў бы паглядзець, як яны адрэагуюць, калі на парозе атрымаюць начную газету. 23:50. Я сядзеў на сваім ганку. Уваходныя дзверы за мной, вітальны дыванок у некалькіх футах перада мной. Я памяняў лямпачку ўверсе на новую на ўсялякі выпадак. У 23:55 валасы на шыю сталі. Здавалася, у паветры лунае дзіўная электрычнасць. Быў і халадок. Такое адчуванне, што яно пранікае глыбей пад маю скуру і нібы ахутвае косці. У 23:58 у мяне ў роце адчуўся металічны прысмак. Нібы ад смактання капейкі. У 23:59 пачалі слязіцца вочы, быццам я стаяў перад вогнішчам. Потым гэта здарылася. Лямпачка не міргала, проста рэзка згасла. Я быў гатовы. Мой тэлефон быў у маёй руцэ. З дапамогай некалькіх націсканняў я выклікаў ліхтарык. Над гасцінным дыванком з'явілася цембра, яшчэ больш глыбокая, чым тая, што была вакол мяне. Я падвёў да яго ліхтарык і ледзь не ўбачыў чорную пачку. Потым мой тэлефон з халоднага навобмацак стаў гарачым у імгненне вока. Я выпусціў яго, пачуўшы, як разбіваецца шкло. Дзіўна, што я пачуў гэта яшчэ да таго, як тэлефон упаў на зямлю. Паветра вакол мяне нібыта знікла. Я больш не дыхаў кіслародам. Я нічым не дыхаў, мае вочы выкаціліся, маё горла сціснулася ў знак пратэсту. Потым святло зноў загарэлася, і ўсё было скончана. Паветра вакол мяне было такім жа, як было некалькі імгненняў таму. Я закашляўся, мае лёгкія крычалі аб кіслародзе. Я сквапна глытаў яго. Цёмныя шчупальцы мігрэні і галавакружэння ўжо абвілі мой мозг, нібы сеціва. Аднак я як быццам праструхнуўся праз гэта. Мне трэба было ведаць, ці ёсць папера. Мне трэба было ведаць, ці быў вынік ад майго ўмяшання. Я ўздыхнуў. Газета была там. Той жа чорны пучок звязаны такім жа чорным шпагатам.
Я прынёс яго ў бацькоўскі кабінет, ножом перарэзаў шпагат і разгарнуў скручаныя паперы. Зноў гэта быў адзін артыкул, але на гэты раз большы. Вось, што было надрукавана на чорных старонках. Новае дзіця. Арыштаваны настаўнік расказвае дзівацкую казку. Былы настаўнік англійскай мовы, Марк Бейлі, прызнаны вінаватым у забойстве мінулай зімой, сидзеў у пакоі для спатканняў турмы строгага рэжыму. Ён выглядаў змардаваным, бледным і затраўленым. Ён моцна адрозніваўся ад маладога спартыўнага чалавека, які пастаянна прысутнічаў на экранах тысячаў тэлевізараў і тэлефонаў па ўсёй краіне. Здавалася, у Бейлі было ўсё. Ён амаль 10 гадоў выкладаў у рослінскай сярэдняй школе. Яго любілі, многія студэнты называлі яго прычынай захаплення літаратурай. Ён быў трэнерам не толькі жаночай валейбольнай каманды Рослін Хай, але і каманды малодшай лігі горада. Ён быў жанаты на сваёй каханай з сярэдняй школы, Холі Бейлі, выхавальніцы ў дзіцячым садочку. Звонку яго жыццё было не проста бяскрыўдным, але і натхняльным. Агульнавядомы факт, што замест таго, каб паехаць у Еўропу ці на Гаваі на мядовы месяц, яны з Холі вырашылі далучыцца да корпуса міра, каб стаць валанцёрамі ў Афрыцы. Дык дзе ўсё пайшло не так? Што ператварыла Марка Бейлі 5гадовай даўніны, улюбленага трэнера і валанцёра? У Марка Бейлі, якога цяпер дзеля яго ўласнай бяспекі трэба аддзяліць ад турэмнага кантынгента. Мой адказ – імя. Стэфані Карсан. Карсан была старэйшай вучаніцай у сярэдняй школе Херекс. Да, яна была папулярнай і разумнай, зорным гульцом жаночай валейбольнай каманды, і яе ўжо прынялі ў некалькі школ лігі плюшчу. Шматспадзеўнае жыццё Стэфані абарвалося пасля некалькіх тыдняў настолькі жорсткага пераследу, што суд вынес Бейлі забарону набліжацца да дому Стэфані. Але ён уварваўся ў дом сям'і Карсанаў і напаў на яе з нажом. Наступны суд над Бейлі быў вельмі хуткім, а доказы, складзеныя супраць яго, настолькі поўныя, што не пакідалі месца для інтэрпрэтацыі. Тым не менш, у інтэрнэце было шмат тых, хто згуртаваўся, каб абараніць яго, спасылаючыся на яго дзіўныя разрозненыя паказанні як доказ псіхічнага захворвання. «Вы не разумееце», – казаў Бейлі ў судзе, – «яна не такая, як вы думаеце, вы ўбачыце. Проста дачакайцеся пачатку новага навучальнага года. Калі б у мяне было больш часу, магчыма, я б паставіў кропку». Нагадаўшы, што Стэфані ўжо памерла, Бейлі выступіў з шэрагам дзіўных заяў і абвінавачванняў, многія з якіх былі накіраваны ў бок бацькоў Стэфані. Пасля некалькіх месяцаў блакіроўкі з боку прызначанага судом псіхіатра Бейлі, мы змаглі дамагчыся з ім інтэрв'ю. Седзячы за шклом у бэжавым камбінезоне, які, здавалася, быў на некалькі памераў большы, Бейлі гаварыў у тэлефон, усталяваны побач з акном, а голас яго быў скажоны шэптам. Амаль адразу, нібы ведаючы, пра што мы тут пытаемся, ён пачаў свой аповед. Яе спачатку звалі Моніка Кэмпбелл. Так што спачатку я падумаў пра яе. У той год яна была новым дзіцём. Яна пераехала сюды з Каліфорніі, ці так яна сказала. Яна імгненна стала папулярнай, прыгожая, з сям'і з вялікімі грашыма. Яна была на вяршыні ўсіх рэйтынгаў. Адразу ўверх сярэдні бал 5. Яна прыйшла на першую трэніроўку па валейболе, і ўсе зразумелі, што яна стане лепшым гульцом каманды. Яна таксама вучылася ў мяне на занятках англійскай мовы і, здавалася, ведала больш за мяне. Яна магла цытаваць Йейтса. Аднак яе любімым пісьменнікам быў Оскар Уайльд. Яна трапіла ў Ельскі. У Стэнфорд таксама. Але ўсё ж абрала Ельскі. Пайшла на хімію. Яркае дзіця. Яна нават была каралевай развітальнага балю. Нешта з ёй было, як іскра. Моніка была занадта яркай, надзвычайна разумнай. Здавалася, што яна магла навучыцца адразу ўсяму, запомніць кожную дробязь. Мая машына аднойчы зламалася, наўпрост каля школы. Напэўна, быў тузін настаўнікаў, якія спрабавалі дапамагчы. Гаррысон, выкладчык прырадазнаўчых навук, разбіраўся з рухавіком, калі Моніка падышла. Яна паглядзела на рухавік, закасала рукавы, як чортаў механік,
і пачала працаваць над ім. Яна выправіла няспраўнасць. Машына адразу завялася. Відаць, яна размаўляла па-японску, па-нямецку, па-французску, па-іспанску. Мы маглі праверыць толькі іспанскую і французскую мовы, але яна свабодна размаўляла на іх. Некалькі выкладчыкаў плакалі, калі яна сыходзіла, кажучы, што ім будзе не хапаць яе смеху ў калідорах. Яна пакінула моцны адбітак пасля сябе, відавочна. Я не ведаю пра яе бацькоў. Я думаю, што яе маці прыходзіла ў школу 1 ці 2 разы, апранутая так, быццам яна прыйшла на цырымонію ўручэння Оскара ці нешта падобнае. Але пасля гэтага мы не бачылі ні яе, ні бацьку, нават на выпускным. Моніка была вельмі адкрытай. Гэта было перад тым, як усё стала дзіўным. Як толькі пачаўся першы семестр, як у школе зноў з'явілася новая вучаніца. Яе звалі Наталі Крыт. Яна прыехала сюды з Каліфорніі. Яна імгненна стала папулярнай. Прыгожая, з сям'і з вялікімі грашыма. Яна была на вяршыні ўсіх рэйтынгаў, адразу ўверх сярэдні бал 5. Яна прыйшла на першую трэніроўку па валейболе. І ўсе бачылі, што яна стане лепшым гульцом у камандзе. Яна таксама вучылася ў мяне на занятках па англійскай мове і ведала больш за мяне. Таксама магла тут жа цытаваць Шекспіра. Эмілі Дікенсон была яе фаварыткай. А выглядала яна зусім як Моніка. Усе пыталіся ў яе, ці не радныя яны. Наталі сказала, што не. Але хадзілі чуткі. Магчыма, яна была стрыечнай або страчанай сястрой. Яе бацькі таксама не прыйшлі ў школу. Яна таксама была каралевай выпускнога балю. Яна паступіла ў Гарвард і Нью-Йоркскі універсітэт. Паступіла на хімію, але дзіўна было тое, што крыху пасля ўсе казалі аб ёй так, быццам адразу на яе забыліся. То бок не маглі ўзгадаць ні імя, ні рысаў твару, нічога. Я быў адзіным, хто ўвесь час казаў, як гэта дзіўна. Гэта прымусіла іх глядзець на мяне як на вар'ята ці яшчэ горш. Такім чынам я паспяшаўся забыцца на ўсё. На наступны навучальны год мы былі на валейбольным матчы ў іншай школе. І яна была там. Яе звалі ўжо не Моніка і не Наталі, а Дженніфер Кук. Яна была лепшым гульцом у той камандзе, значна лепшым, чым хто-небудзь у нашай. Я ведаў, што нешта не так. Але калі я запытаўся пра яе, людзі глядзелі на мяне як на хворага. Ёсць дастаткова гісторыі пра тое, як настаўнікі апантаныя адным са сваіх вучняў па зусім няправільных прычынах. Але са мной было не так. Яна выглядала гэтак жа, яна паводзіла сябе гэтак жа. Яна гэтак жа вывучала хімію, так што я пайшоў за ёй дадому. І дом быў адным з самых вялікіх у горадзе, а мы на хвіліначку знаходзімся на Лонг-Айлендзе. Гэта быў не дом Монікі, але на самой справе мог быць. Потым я ўбачыў яе маці Монікі. Я ведаў, што нешта не так, але калі я сказаў жонцы, яна сказала мне, што я губляю розум, што я не меў права ні за кім ісці дадому, не кажучы ўжо пра старшакласніцу. Я быў настаўнікам, памілуй Божа. Навучальны год скончыўся. І калі пачаўся новы год, я пайшоў яе шукаць. Я хадзіў у кожную школу ў раёне і знайшоў яе. Цяпер яе звалі Стэфані Карсон. Яна выглядала так, як Дженніфер Кук, як Наталі Крыт, як Моніка Кэмпбелл. Справа была не толькі ў знешнім выглядзе. Яна гучала, як яна, рухалася, як яна, гуляла ў валейбол, як яна. Я зноў пайшоў за ёй дадому. Гэта быў іншы дом, але тая ж падатковая група. Я дачакаўся вечара і пракраўся. В акно было расчынена насцеж. На сценах не было ніякіх сямейных фотаздымкаў, толькі мастацтва. Дом быў цалкам мэбляваны. Гэта не фальшывы дом ці нешта падобнае. Напэўна, яны сапраўды пераязджалі. Дома яшчэ нікога не было, таму я шукаў усюды. Трэба было знайсці тлумачэнне. Дзверы ў падвал былі адчыненыя, і вось, дзе я іх знайшоў. Гэта выглядала як чортава лабараторыя. Былі машыны, якіх я нават не ведаў, і маразільная камера памерам са сцяну з замарожанымі кубкамі Петры і прабіркамі ўнутры. Былі і дзіўныя кнігі, астраномія, акультызм, дэманалогія. Потым яна падкралася да мяне ззаду. Ціха. Напэўна, яна мяне нечым ударыла, таму што я страціў прытомнасць. Я прачнуўся ў шпіталі.
прыкаваны кайданкамі да каталкі. Там была паліцыя. Жонкі не было. Яны сказалі, што Моніка, Стэфані, выносіць мне падпіску аб ненабліжэнні, што я сачыў за ёй тыднямі. Здаецца, бацькі не ведалі, што я ўварваўся. Магчыма, яна не хацела, каб яны гэта ведалі. Жонкі не было дома, калі я вярнуўся. На мае званкі яна таксама не адказвала. Праз некалькі тыдняў я вярнуўся ў той дом каля 4 раніцы. Я не ведаў, што буду рабіць, але ведаў, што яна будзе спаць. Магчыма, я мог бы неяк прымусіць яе загаварыць. Я на самой справе не думаў лагічна. Я зноў улез, праз тое ж акно. Я спусціўся ў падвал, а ён пусты. Проста голы бетон і сляды ад вывезеных рэчаў. Я быў у лютасці. Яна схавала ўсё, каб я выглядаў горш. Я амаль мог сабе ўявіць, як яна дастае гэтыя рэчы з паблажлівай усмешкай на твары. Я падняўся па лесвіцы. Я думаў, што яе пакой павінен быць адным з самых маленькіх, але калі я адчыніў яго, усё было не так. У шафе ляжалі 2 камплекты адзення. Санвузел разлічылі на 2 чалавек. Гэта быў бацькоўскі пакой. Я праверыў іншы невялікі пакой, але ён быў зусім пусты. Нічога не было ні на сценах, ні на дываннай падлозе, ні ў шафе. Засталася толькі галоўная спальня. Але навошта ім аддаваць галоўную спальню сваёй дачцэ? Я адчыніў дзверы. Яна сидзела на ложку, чакала мяне з усмешкай на твары. Я спытаўся ў яе, хто яна насамрэч. Я сказаў ёй, што ведаю, што яна была ў маім класе, ў маёй валейбольнай камандзе, ў маёй школе. Яна сказала толькі адно, і гэтага было дастаткова, каб я страціў кантроль. Гэта была не я. Я сцягнуў яе з ложкай і пацягнуў па лесвіцы. Я збіраўся паказаць ёй падвал, разумееш? Але ўсё пайшло не так. Яна была хутчэй за мяне, мацней за мяне. Яна прымусіла мяне расчапіць пальцы і кінулася на кухню. Там яна проста чакала ля нажоў. Нібы яна запрашала мяне скарыстацца імі. Так што я выцягнуў адзін. Яна зноў усміхалася, і я яе ударыў. Потым зноў, потым зноў. Яна ўсё яшчэ усміхалася, калі з'явілася паліцыя. Пазней сказалі, што яна ім тэлефанавала, што яна адышла на некалькі імгненняў і паклікала іх з ваннай. Але гэта была хлусня. Напэўна, яна патэлефанавала ім перад тым, як я падняўся ў яе пакой. На судзе былі яе бацькі. І тады я заўважыў гэта. Яны не выглядалі сумнымі, проста раздражнённымі. Быццам я зламаў адну з іх цацак. Гэта былі бацькі. Разумееце? Яны стаяць за гэтым. Я павінен быў чакаць гэтага. Я павінен быў забіць іх замест яе. Калі інтэрв'ю набліжалася да канца, Бэйлі разгубіўся, як пацярпелы карабель, які назірае, як дапамога знікае ў далечыні. Зразумейце, гэта залежыць ад вас. Хадзіце ў кожную сярэднюю школу на Лонг-Айлендзе. Вы павінны знайсці яе. Яна будзе там, яна бландынка, блакітныя вочы. Яна павінна зноў скончыць школу. Ідзіце за ёй дадому. Дабярыцеся да бацькоў. Прымусьце іх гаварыць. Вы павінны даведацца, чаму. Праз некалькі дзён Бэйлі быў знойдзены ў камеры. Ён перагрыз абодва запясці. Пашкоджанні былі настолькі сур'ёзнымі, што ён сцёк крывёй, не патрапіўшы ў бальніцу. Ягоную апошнюю просьбу ніхто, хто мае дачыненне да гэтага выдання, не выканаў. І мы заклікаем нашых чытачоў таксама ігнараваць яе. Я пару разоў прачытаў газету «Лонг-Айленд». Не так далёка ад месца, дзе я жыву. Але я ніколі не чуў пра гэты выпадак. Такое забойства, такі суд, у якім удзельнічаюць настаўнік і вучань. Я б пра гэта чуў. Калі я скончыў чытаць, было амаль 2 гадзіны ночы. Я паваліўся ў ложак і заснуў. Мой розум усё яшчэ быў напоўнены чорнымі старонкамі і тым ценем, які пакінуў іх на маім парозе. Большую частку суботы я правёў за кампутарам, набіраючы розныя варыянты марк Бэйлі і імёнаў, якія ён даў у артыкуле. Нічога. Я сустракаўся толькі з тысячамі абсалютна незвязаных профіляў у Facebook. Няма артыкулаў, няма загалоўкаў, няма старонак у кэшы. Учора я звярнуў увагу на першыя 2 артыкулы.
Я праглядзеў інтэрнэт, знайшоўшы толькі медыцынскую рэкламу і гульні з гарадскімі легендамі. Няма згадак пра гульню ў выступ, няма згадак пра доктара-выдаляльніка. Я вырашыў пайсці прагуляцца. Было ўжо позна, насамрэч амаль поўнач, але я не павінен быў пра гэта турбавацца. Наступная газета павінна была выйсці ўвечары серады. Я ішоў у бок прыемнай часткі горада, дзе, здавалася, заўсёды з'яўляліся новыя прадпрыемствы і новыя будынкі. Халоднае паветра пяшчотна абдзьмувала мой лоб, дзе ўжо расло насенне чарговай мігрэні. Потым я ўбачыў гэта. Гэта было настолькі дзіўна, настолькі беспамылкова, што яно прагнала боль з маёй галавы ў імгненні асляпляльнага шоку. Я глядзеў на адзін з новых шматкватэрных будынкаў, якія выраслі ў мінулым годзе. Ён быў ужо добра заселены. Я бачыў шахматны парадак асветленых вокнаў і цёмных пакояў. Нічога незвычайнага, пакуль я не паглядзеў на дах. Там, на краі даху, на выступе стаяў малюсенькі сілуэт. Я кінуўся да будынка. Ён быў, магчыма, у адным квартале ад мяне. Я не думаў пра адлегласць, пра розніцу ў вышыні, пра тое, што мой голас не зможа данесціся дасюль. Я думаў толькі пра гэты сілуэт. Пра тое, што ён быў амаль такім, як я ўяўляў, калі чытаў сваю першую начную газету. Вестыбюль будынку быў цёмны. Рэцэпцыя аказалася пустой. Шкляныя падвойныя дзверы былі нерухомыя. Побач з імі на сцяне вісеў прыбор для чытання электронных карт. Я не мог увайсці. Я адступіў, стаяў пасярод вуліцы, выцягнуўшы шыю, і вось яно. Маленькі цень у выглядзе чалавека, які стаяў на карнізе, дрыжаў і дрыжаў пад напорам хуткаснага ветру. Яна стаяла на адной назе, другая завісла над карнізам. Я пачаў крычаць, але гук замер у горле, таму што чалавек ужо зрабіў крок. Я заплюшчыў вочы, але ўсё роўна адчуў гэта. Адчуў гэта больш, чым пачуў. Гэта быў не проста выбух. Гэта была не проста расколіна. Гэта было тое, што адчуваеш у касцях, тое, што коля цябе ў жываце і выцягвае ўсе пачуцці з ног. Калі я расплюшчыў вочы, я не мог прымусіць сябе паглядзець на цела. Я проста назіраў, як чырвоныя ручаі змеямі цякуць у паглыбленнях. Гульня ў выступ. Гэта было рэальна. Цяпер гэта стала рэальнасцю.